Беларускім жанчынам прысвячаецца Людміла Сапона. Падчас прыемных адпускоў у лясы прыцягвае маліна. У Беларусі шмат дароў, але галоўны з іх жанчына. Яна палёў і ніў краса, сінь васількоў і траў духмяных. Яе пшанічная каса, узор палотнаў палатняных і сімвал маляўных карцін, людзей вялікіх і натхнёных. І к твару сетачка маршын ад дум і клопатаў штодзённых. Яна устойліва нясе сваю таленавітасць працы, выконуе заданні ўсе і пусіцца ад шчасця ў танцы. Яна захвальнік ачага, паўночы зорак у небе ззянне, сям'і настаўнік і слуга, і ўзор бязмежнага кахання, краіны гонар і мастак, дзяцей жадання выканаўца, і паўторнай ежы смак, заслуга яе чулых пальцаў. Жыццёвы сэнс і моц ядра, часцінка дзён светабудовы, грамадскі дзеяч і сястра, і перамог вянок лаўровы. Міхай Стральцоў, урывак з апавядання «Сена на асфальце». О, зямля, ты даеш нам тугу па небе, але не меншая наша туга па табе. Далёкіх і блізкіх дарог вяртаемся мы да цябе. І спеў жаваранка аглушае нас не меней, чым гул рэактыўнага самалёта. Неаднойчы так было і са мной, і часта я думаў, навошта выбірае паміж жаўранкам і рэактыўным самалётам? Хіба ж нельга, каб было і тое другое? І мусіць неся праўду дзядзькі Ігната, праўду таго, у каго яе больш. Не, я не дакараў дзядзьку Ігната. Я думаў, што кожны чалавек павінен добра ведаць сваё месца на зямлі, што кожны, урэшце, мае права любіць нешта асабліва моцна. Няхай так, гэта ўсё ж лепш, чым не любіць нічога.